Артур Вольскі, «Тату родны куток». Па маленькім, зялёным, як сад, гарадку крочыць тата, узяўшы мяне за руку. Я амаль паспяваю за ім, крок у крок. Тата кажа: «Глядзі, прыглядайся, сынок». Для мяне, як для птушкі, быў ён родным гняздзечкам. Гарадок, што даней назваўся мястэчкам. Я адсюль паляцеў у нязведаны свет. Мне б за татам прайсці шлях яго, след у след. Вось і школа, ён кажа, мой першы парог. Дзе б не быў, а пра школу ўспамін я збярог. Ён глядзіць, бы сябе за акном пазнае. Дах бляшаны, дашчаныя сцены ў яе. Проста хата, прастораная хата, і ўсё. Ды яна майго тату выпраўляла ў жыццё. Дзе таполя пры школе, веліканкіна ўздзіў. Іх лябрамі-сябрамі мой тата садзіў. Навальніцы грымелі, завірухі гулі, а таполі уцалелі і, як мы, узраслі. Каля брацкай магілы апынуліся мы. Абеліск, чырвоная зорка на ім. Разам з татам мы, скінуўшы шапкі, стаім. Тата у вочы мне глянуў: «Сын, запомні, як след. Тут ляжаць партызаны, і між імі твой дзед». Выйшлі мы неўпрыкметку за дамы, за двары, па жытнявом палетку хвалю гоняць вятры. А над крайняй хатай, над лістотаю шат, вучыць бусел цыбаты, лятаць буслянят. Не варушыцца рэчка, як застыла яна. Кажа тата: «Няцечкай звалі рэчку здаўна». Невялікі масток два злучыў берагі. Тату родны куток, ён і мне дарагі.